Адзін з галоўных апазіцыйных палітыкаў Венесуэлы, імаверны пераможца на прэзідэнцкіх выбарах Эдмунда Гансалес уцёк у Гішпанію. Якія тут могуць быць паралелі з беларускай лідаркай Святланай Ціхановскай і беларускімі дэмакратычнымі сіламі ў выгнанні? Наша тэма дня. З вами Ганна Соусь. Гэта штодзённы эфір «Пік свабоды» і венесуэльскую сітуацыю ў кантэксце беларускай. Мы абмяркоўваем з кандыдатам гістарычных навук Яўгенам Красуліным, які даследуе у тым ліку і дыктатарскія рэжымы Лацінскай Амерыкі. Добры дзень. Дзень добры. Спачатку у меня такое кароткае пытанне для вас, крыху правакацыйнае. Калі Святлана Ціхановская была вымушаная з'ехаць з Беларусі ў 2020 годзе, яе часта параўноўвалі з Хуанам Гуайдо, якога спачатку называлі, а потым перасталі называць часовым прэзідэнтам Венесуэлы. Ён таксама знаходзіўся ў выгнанні. Ці цяпер будуць называць Гансалеса венесуэльскай Ціхановскай? Ведаеце, у Гансалеса куды больш шансаў атрымаць вось такі тытул і такое параўнанне са Святланай Ціхановскай, чым у Святланы Ціхановскай з Гуайдо. Розныя крыніцы легітымацыі, перш за ўсё. Гуайдо заступіў у адпаведнасці з артыкулам Канстытуцыі Венесуэлы, а Святлана Ціхановская ўсё ж таки была абранай на ўсенародным галасаванні, і тут у яе легітымнасць іншага парадку. Што, дарэчы, і абумовіла вось гэта далейшы лёс Гуайдо. Яму як прыйшла легітымнасць ад Нацыянальнай асамблеі, так партыі, якія і складалі ў свой час большасць у Нацыянальнай асамблеі, і адклікалі гэтую легітымнасць Гуайдо. У выпадку з Святланай Ціхановскай, у выпадку з Гансалесам, тут, канечне, будзе цяжэй адклікаць гэтую легітымнасць, бо яна выцякае з выбару народу. Вось прыкладна такая розніца. Давайте про тое, як праходзілі прэзідэнцкія выбары ў Венесуэле, пры якіх абставінах Гансалес вымушаны быў пакінуць краіну. Паслухаем маю калегу Глафіру Жук. Сёлета кіраўнік Венесуэлы Нікалас Мадура застаўся на трэці прэзідэнцкі тэрмін. Ён набраў 51% галасоў і абышоў галоўнага кандыдата ад апазіцыі Эдмунда Гансалеса, які паводле афіцыйных звестак атрымаў 44%. Апазіцыя краіны заявіла, што вынікі фальсіфікавалі, а Гансалес перамог з больш як 70%. У Венесуэле ўспыхнулі пратэсты. Тысячы людзей выйшлі на вуліцы не толькі ў сталіцы, але і ў вельмі бедных раёнах, якія лічыліся бастыёнамі падтрымкі Мадура. Пачаліся сутыкненні з паліцыяй і вайскоўцамі, а сам Мадура параўнаў пратэсты ў краіне з каляровымі рэвалюцыямі. Дэманстранты знеслі статуі былога прэзідэнта Венесуэлы Уго Чавеса, які кіраваў краінай больш за 10 гадоў і зрабіў Мадура сваім пераемнікам. Сілавікі выкарысталі слезацечны газ і гумавыя кулі супраць пратэстоўцаў. Людзі скандавалі «Свабоду» і гэты ўрад падзе. 3 верасня ўлады Венесуэлы выдалі ордэр на арышт экс-кандыдата ў прэзідэнты Эдмунда Гансалеса. Палітык вымушаны быў пакінуць краіну і папрасіў палітычнага прытулку ў Гішпаніі. ЗША, Еўразвяз і некаторыя краіны Лацінскай Амерыкі не прызналі вынікаў прэзідэнцкіх выбараў у Венесуэле. Дзярждэпартамент ЗША лічыць пераможцам на іх Эдмунда Гансалеса. А Александр Лукашенко павіншаваў Нікаласа Мадуру з перамогай. Назіральнікі ад афіцыйнага Менску не заўважылі парушэнняў на венесуэльскіх выбарах, а Венесуэла заявіла пра гатоўнасць на лета назіраць за прэзідэнцкімі выбарамі ў Беларусі. Глафіра Жук рассказала самае галоўнае, што трэба ведаць пра сітуацыю ў Венесуэле. Мы з вами больш дэтальна пагаворым. Наш госць гісторык Яўген Красулін. У чым падабенства і у чым адрозненне сітуацыі ў Беларусі і Венесуэле, як у дзеяннях Лукашэнкі і Мадура, так і ў стане дэмакратычных сілаў, як бы вы сфармулявалі? Ну, па-першае, вось тое, што прагучала ў папярэднім сюжэце, я б усё ж такі даваў больш асцярожна фармулёўку, што адбылося на выбарах. Мадура ўсё ж такі па заявах афіцыйных органаў Венесуэлы з'яўляецца пераможцай на гэтых выбарах, бо ёсць вялікія сумненні ў тым, што гэта праўда. І што характэрна, не толькі, скажам, Злучаныя Штаты Амерыкі, не толькі Еўрапейскі звяз, але і бліжэйшыя суседзі, нават тыя краіны, якія, уласна кажучы, можа, не так актыўна, но падтрымлівалі рэжым Мадура і нават маюць даволі вялікія сумы інвестыцыяў у Венесуэлу чавіцкую. Яны так запатрабавалі даволі актыўна доказаў, што Мадура сапраўды перамог. Гэтыя доказы не былі прадстаўлены, таму
Власна кажучы, даволі шмат нацыянальных урадаў у свеце цяпер сумняваецца у тым, што Мадура сапраўды з'яўляецца пераможцай. Ну што, калега Глафіра Жук і сказала ў сваім кароткім гэтым сюжэце. Так, калі ласка, працягвайце. Ну так, першае ўсё ж такі было, што ён перамог, і тут трэба было дадаць, што перамог па, ну, власна кажучы, паводле афіцыйнай версіі перамог, так. Вось, і тут гэта падабенства якраз сітуацыі ў Беларусі ў 2020 годзе, калі было абвешчана, што Лукашенко перамог. У Беларусі, канешне, было крышачку складаней, бо у Венесуэле дагэтуль дазволеныя незалежныя сацыялагічныя апытанкі, і гэтыя апытанкі дэманстравалі упэўненую перавагу Гонсалеса на гэтых выбарах перад выбарамі. Там была розніца ў 30 пунктаў, ну, скажем так, у 30% у выніку галасавання. І вось гэта якраз дае падставу казаць, што Мадура тут гаварыць неправду наконт таго, што ён перамог на гэтых выбарах. Ніякіх доказаў не было прадстаўлена з ягонага боку у той час, як з боку апазіцыі, з боку Гонсалеса былі прадстаўлены пратаколы з некаторых участкаў, ну там даволі значная колькасць участкаў у гэтым прадстаўлена ў гэтай базе даных. І па гэтай інфармацыі якраз і пацвярджаецца тое, што Гонсалес перамог свайго апанента. Но тут зноўку працягваецца падабенства сітуацыі ў Беларусі. Рэжыму Мадура, гэтак жа як і рэжыму Лукашэнкі, абсалютна пляваць на тое, як прагаласаваў народ. У яго сваё бачанне, ён не збіраецца пакідаць гэтую ўладу, бо як толькі ён гэта зробіць, для яго наступіць вельмі такая, ну, скажем, непрыемная будучыня з вельмі сумнымі перспектывамі, у першую чаргу ад сутыкнення з законам, і адпаведна ў яго перспектыўкі, скажем так, бліжэйшы і даволі працяглы час правесці у месцах не столь аддаленых. А я такую рамарачку хацела яшчэ зрабіць. Усё ж ёсць вялікая розніца, якія афіцыйныя лічбы кантраляваныя ўладамі Цэнтральнай выбарчай камісіі агучваюць, ну, лічбы, якія агучваюць ЦВК Беларусі, лічбы, якія агучваюць ЦВК Венесуэлы, ну, розніца істотна, так, гэта там ну, так, тут, не 80%. Я тут, скажем так, прыгадаў увогуле традыцыю лекцыйную ў Венесуэле за апошнія дзесяцігоддзі. Вось як Чавес прыйшоў да ўлады у канцы 90-х, ён прыйшоў у выніку свабодных справядлівых выбараў, і больш за тое, ён пакінуў свабодныя справядлівыя выбары, і ён сумленна перамагаў на наступных выбарах да першых выбараў ягонага, ну, так званага пераемніка Мадура ў 13 годзе, калі, дакладней ўжо так, у 13-м, калі былі, ну, фактычна апошнія выбары, больш-менш справядлівыя, хоць там былі нараканні з боку апазіцыі, но надзейных такіх пацверджанняў няма, каб масавая была кампанія па фальсіфікацыі вынікаў галасавання. І далей пачынаецца ўжо зноўку гэтыя выбары. Чавес мог сабе іх дазволіць. Была супер цудоўная сітуацыя ў эканоміцы. Ён інвеставаў вельмі шмат грошай у сацыяльныя праграмы, што ў першую чаргу станоўча адбывалася на бедных, на самых бедных слаёх насельніцтва. Плюс там быў бум спажывання, зноўку бедныя слаі насельніцтва атрымалі доступ да грошай і да тавараў. Ну, а калі вось скончылася гэтая лафа з высокімі цэнамі на нафту, плюс годы кепскага менеджменту, плюс годы кепскай палітыкі, плюс годы кепскай сацыяльнай палітыкі, гэта ўсё дало свой плён да сярэдзіны дзесятых, і ў выніку Венесуэла пагрузілася ў глыбокі вось гэты крызіс. Евген, давайте мы перейдем, больше у нас не так шмат эфирного часу, перейдем до неких параллелей и ассоциаций с белорусской ситуацией. Но вот я нагадаю, что Гуайдо перестали признавать часовым президентом, ну, фактично по завершении его такого умовного президентского термину, ну, не так теперь активно, ранее еще больше активно велись дискуссии, что будет с лидерством Светланы Тихановской после президентской выборчей кампании в 2025 году. Ці досвід Венесуэлы показывает, что лидер з'являецца ўнутры краіны і не можа захаваць легітымнасць за мяжой. Ну, я б тут узяў шырэй. Не толькі прыклад Гуайдо, бо гэта ўсё ж таки прыватны выпадак.
Я б узяў усю сусветную гісторыю, тым ліку гісторыю 20-го стагоддзя, зноўку падзеі сярэдзіны 20-го стагоддзя, другая сусветная вайна дала вельмі шмат матэрыялу па вывучэнні дзейнасці ўраду ў экзіле, і тут вельмі шмат станоўчых момантаў, якія дэманструюць вялікую карысць такіх урадаў. І зноўку, вось, чым можа быць лідар там, апазіцыі, апазіцыя не зусім слушны тэрмін у дадзеным выпадку, новая большасць, бо ўсё ж таки па выніках выбараў-то і у Гансалеса большасць, у Ціханаўскай большасць. Вось якія могуць быць функцыі у такога лідара ў выгнанні? Першае, гэта, канешне, сімвал супраціву. Гэта тое, з чым звязаныя надзеі на перамены. Потым, гэта палітычны цэнтр для ўсіх сілаў, якія жадаюць пераменаў. І у тым ліку у выпадку, скажем, пікавым, калі адбываецца канфлікт узброены, гэта і палітычны цэнтр для вось гэтых узброеных сілаў. Гэта дае спадзяванне, што пасля пераменаў на тэрыторыю краіны не прыйдзе грамадзянская вайна, дзе розныя ўзброеныя сілы без адзінага палітычнага цэнтру будуць вырашаць, а хто ж з іх галоўнейшы. Далей, гэта прадстаўніцтва інтарэсаў нацыі за мяжой у той час, як дзейсны рэжым не можа выконваць гэтую функцыю. Так, па розных, скажем, меркаваннях, праз адсутнасці, праз, скажем так, несупадзенне нацыянальных інтарэсаў і інтарэсаў гэтага рэжыма. Тут таксама даволі шмат ёсць прыкладаў, зноўку далёка хадзіць не трэба. Эдвард Беніш, ён цудоўна выконваў вось гэтую функцыю і дамогся шмат чаго падчас свайго выгнання, падчас акупацыі Чэхаславаччыны. Далей, гэта, канешне, вырашэнне праблемаў міграцыі. І ёсць яшчэ, вось якраз прыклад Гвайдо паказвае, што гэта праблема менеджменту той маёмасці, якая знаходзіцца за мяжой. Беларуская, скажем так, беларускія дэмакратычныя сілы яшчэ не сутыкнуліся з такой праблемай, а для Венесуэлы, дзе даволі такія моцныя ёсць актывы за мяжой, у тым ліку Злучаных Штатах Амерыкі, гэта вельмі актуальная тэма. Калі няма адзінага легітымнага прадстаўніка, уласна кажучы, ўсё гэтыя функцыі не выконваюцца нікім, і, адпаведна, будучыня нацыі знаходзіцца пад вялікім пытаннем. І глядзіце, венесуэльскі адзіны прадстаўнік такі у выгнанні, легітымны, прызнаны, прабыў адзін тэрмін, яго змяніў другі легітымны прадстаўнік у выгнанні, але таксама ў выгнанні, і таксама ўплыў іх на падзеі ў краіне не самы высокі. Вы разумееце, да чаго і маё пытанне, што гэтыя лідары ў выгнанні мяняюць адзін аднаго. Калі глядзець на беларускую сітуацыю, ці будзе падобнае пытанне задавацца, што... Няма пра беларускую сітуацыю, калі казаць, няма механізму замены. Калі быў надзейны механізм замены з аднаўленнем легітымнасці, з захавання легітымнасці, тады можна было пра гэта падумаць. Паколькі няма гэтага механізму, тады, уласна кажучы, мы арыентуемся на тое, што ёсць, і калі мы паспрабуем гэта замяніць, не маючы ніякіх інструментаў, ніякіх механізмаў адэкватнай замены, мы проста знішчым тое, што ёсць, і ўсё. Зноўку вяртаемся да сітуацыі з Гвайдо. Ён быў, фактычна, ён заняў пасаду вось гэтага прэзідэнта праз 233 артыкул Канстытуцыі Венесуэлы, дзе калі няма іншага, вось, хто б займаў пасаду прэзідэнта, тады гэтую пасаду займае старшыня Нацыянальнай асамблеі, то бок парламенту. Тую пасаду займаў на момант інаўгурацыі новага прэзідэнта венесуэльскага пачатак 19-го году менавіта Гвайдо. Паколькі выбары 18-го году не прызнаныя былі легітымнымі, калі Мадура типа перамог, то Гвайдо заняў гэтую пазіцыю. Зноўку, ягоная легітымнасць выцякае з асамблеі народнай, дзе нацыянальнай, дзе вось гэтыя партыі сядзяць. Потым гэтыя партыі вырашылі, што ўсё паўнамоцтвы Гвайдо скончыліся, і яны ў сваім праве пазбавілі Гвайдо гэтых паўнамоцтваў. У іх было яшчэ спадзяванне на выбары 24-го году. Памятаем, там былі ў восень 23-го дамоўленасці паміж Мадурай і Злучанымі Штатамі Амерыкі, што гэтыя выбары пройдуць свабодна, дэмакратычна, мы за гэта здымем санкцыі. Тут зноўку гэты эксперымент быў абсалютна залішнім, бо можна было адразу прадказаць, не ходзячы да гадалкі.
што ніякіх дэмакратычных выбараў у такой сітуацыі ў Венесуэле не будзе. Яшчэ одну паралель такую можна правесці. Улады Беларусі фактычна выціснулі, вывезлі Святлану Ціхановскую з Беларусі, выгналі яе з краіны, і пры вялікім спрыянні ўладаў таксама зараз Гансалес выехаў. Так? Выглядае, што для рэжымаў такога кшталту, як у Александра Лукашэнкі, як у Мадура, ім выгадныя апазіцыйныя лідары, апазіцыйныя прадстаўнікі ў выгнанні, а не за кратамі ў Беларусі, як Чавес у свой час, напрыклад, быў, так? Сумняваюся, што гэта менавіта так, бо я думаю, калі б адкруціць сітуацыю назад, рашэнне па Ціхановскай было б крышачку іншым. Бо ўсё ж такі Святлана Ціхановская нечакана для ўсіх пераўтварылася вось такога лідара. Не тое, што там, як было пасля папярэдніх выбараў, там некалькі месяцаў усё. І лідар, там, скажем, адзін ад апазіцыі ці хто-небудзь іншы, ён знікае абсалютна з поля позірку і ўсё. А Ціхановская здолела затрымацца, ось не тое, што 3 месяцы, 4 гады ўжо трымаецца, і, уласна кажучы, даволі паспяхова выконвае свае функцыі. То бок, гэта і адзіны цэнтр, і прадстаўніцтва, і адстойванне інтарэсаў, і гэтак далей. Вось пазбавімся гэтага цэнтру, ведаеце, гэта як вушы адмарозіць на зло мамцы. І тут зноўку для Беларусі розніца ў тым сітуацыі ў Венесуэле, што вельмі пашчасціла вось з гэтым лідарам. Не скажу, што ён мусіць быць вечным. Зусім не так. Як толькі з'явіцца магчымасць замены, тады, канечне, трэба будзе гэтым скарыстацца, гэтай магчымасцю. А магчымасць якая? Гэта правядзенне выбараў з максімальным удзелам беларусаў як за мяжой, так і ў Беларусі. Гэта не тое, што там некалькі тысячаў прагаласуе і супер, усё, мы даем легітымнасць, ніхто не прызнае такую легітымнасць. Вось пакуль у нас няма магчымасці правесці выбары лідара з удзелам максімальнай колькасці беларусаў, вось трэба будзе прызнаваць, што ў нас сітуацыя надзвычайная, і паўнамоцтвы вось гэтага лідара-прадстаўніка яны мусяць працягвацца. Чаму навучыўся Мадура ў Лукашэнкі, як вы мяркуеце? А ён навучыўся таму, што цыпляцца сінімі пальцамі за пасаду, і прыйдуць старэйшыя таварышы і падтрымаюць табе. Тут зноўку вось Мадура проціпаставіў сабе даволі вялікаму фронту на міжнароднай арэне, прычым зноўку тым актарам, якія яго маглі падтрымліваць. Гэта кіраўніцтвы такіх левых поглядаў, напрыклад, у Бразіліі, Лула да Сілва, які адным з першых казаў, што слухай, а што там адбываецца, што ты робіш увогуле? Дзе твои доказы, што ты перамог, раз ты так гучна пра гэта крычыш? І тут Мадура разлічвае не на гэтую кансалідацыю з амерыканскімі дзяржавамі, а арганізацыя амерыканскіх дзяржаў даволі моцная арганізацыя, вельмі эфектыўная, неаднойчы вырашала канфлікты і праблемы на тэрыторыях амерыканскіх кантынентаў. Ён больш спадзяецца на такіх гульцоў, як, канечне, у першую чаргу Кітай, потым Расія, ну і потым тыя, хто вось цягацее да гэтай, ну як цяпер модна казаць, новай восі зла. І тут, канечне, Мадура можа не азірацца на венесуэльскае грамадства ў разліку, што яго падтрымлівае і ягоным рэсурсам для аднаўлення ўлады з'яўляецца не Венесуэла, не венесуэльскае грамадства, а менавіта вось гэтыя моцныя міжнародныя гульцы, якія гатовы дзеля сваіх інтарэсаў падтрымліваць яго рэжым і падтрымліваць матэрыяльна, і падтрымліваць у першую чаргу маральна. Што, маўляў, ты нікуды не заходзь, ты не ведзіся на ўсіх гэтых венесуэльцаў, на ўсе гэтыя крыкі, на ўсе гэтыя акцыі пратэсту, мы табе падтрымаем у любым выпадку. Каго і чаго найбольш баіцца рэжым Мадура і каго і чаго найбольш баіцца рэжым Лукашэнкі? Тут можна скласці даволі значны спіс, прычым як на ўзроўні такім калектыўным, так і на ўзроўні індывідуальным. Бо калі казаць пра Мадура і дакладна пра Лукашэнку, яго спіс не абмяжоўваецца, там, скажем, дэмакратычнымі сіламі ці дэмакратычнымі краінамі Захаду. Гэты спіс будзе сягаць і ў бліжэйшае атачэнне, як паказвае гісторыя, падобныя тыпы палітыкаў, яны нават сваіх дзяцей вельмі так апасаліся, што прыводзіла падчас да драматычных падзей у сем'ях.
А так, конечно, першы страх гэта міжнародны ціск, другі страх гэта сваё грамадства. І, скажем, вось я так паставіў на першае месца міжнародны ціск, насамрэч я паставіў на адзін узровень вось гэтыя дзве рызыкі. Вось гэтага, канечне, яны вельмі баяцца. Бо калі нават будзе падтрымка там з боку гэтых моцных дзяржаў, будзе вонкавы рэсурс нейкі, калі грамадства упрэцца рогам, не пажадае перагортваць старонку, тады, ведаеце, будзе даволі мала опцыяў у гэтых рэжымаў захоўваць эфектыўны кантроль, ну, власна кажучы, адчуваць сябе ўсё ж такі гаспадарамі паўнаўладнымі, упэўненымі ў будучыні, адчуваць сябе пераможцамі. І вось, я думаю, і Мадура, і Лукашенко, яны знаходзяцца ў такім стане не надта добрым псіхалагічным, што яны хоць і кажуць пра сваю перамогу, но ўсё ж такі яны разумеюць, што яны пераможцамі не з'яўляюцца, і наперадзе іх чакае вось гэтая перманентная барацьба супраць сваіх жа грамадзянаў за тое, каб захаваць за сабой вось гэтую уладу. І ну, тут можна спрагназаваць зноў перамогу ўсё ж такі грамадства, а не перамогу гэтых рэжымаў, пытанне толькі ў часе. Цалкам праўдападобна, што неўзабаве можа адбыцца сустрэча Святланы Ціхановскай і Гансалеса. І калі яны будуць размаўляць, ну, магчыма, нават прыватным чынам, давайте пафантазуем, што яна можа яму параіць, якім яе досведам скарыстацца, а якія рэчы не варта рабіць? Ну, ведаеце, так, я б, калі быў дарацца, я б, канешне, параіў так сустрэцца з Гансалесам як сімвалічны такі акт. Ну, ўсё ж такі Гансалес не галоўны полісімейкер. Там Марыя Карына Мачада, ўсё ж такі яна больш актыўны, больш папулярны ў Венесуэле палітык. Тут можна было б казаць падчас гэтай размовы і пра канкрэтныя нейкія крокі. Дарэчы, канечне, узаемная падтрымка ў такой сітуацыі, як правіла, гэта вельмі эфектыўны інструмент зноўку для дзейнасці і аднаго, скажем так, ураду ў выгнанні і іншага ўраду ў выгнанні. Канечне, там могуць быць розныя сітуацыі, складаныя, но гэта ўсё залежыць ад канкрэтнага моманту бягучага. Вось, што тычыцца нейкіх там парадаў, ну, ведаеце, keep calm і працягваць барацьбу. Власна кажучы, Гансалес менавіта да гэтага і заклікаў венесуэльцаў, якія застаюцца ў краіне, што працягвайце змаганне за дэмакратыю. Вось такая падтрымка, яна не менш істотна для прыхільнікаў дэмакратыі і пераменаў, чым, скажам, для таго ж Лукашэнкі і Мадуры, падтрымка з боку вось гэтых старэйшых таварышаў кшталту Кітаю і Расіі. Яшчэ калі зірнуць на гісторыю, мы можам пабачыць, што паміж вось такімі вымушанымі выгнаннікамі, урадамі ў выгнанні, можна заключаць даволі эфектыўныя дамовы і будаваць эфектыўныя схемы на будучыню. Вось чым можна было б заняцца і цяпер. Як прыклад, гэта дзейнасць нідерландскай каралевы Вільгельміны, якая была вымушана пакінуць сваю краіну падчас нацысцкай акупацыі. І яна ў 44-м годзе, у верасні месяцы, яшчэ вайна ідзе, яна дамовілася з прадстаўнікамі, такімі ж выгнанні Бельгіі і Люксембургу, пра ўтварэнне пэўнай супольнасці. Адкуль узнік пасляваенны Бенелюкс, які, уласна кажучы, пакінуў даволі істотную і станоўчы ўплыў на развіццё гэтых нацыяў. Так што, калі ты ў выгнанні, гэта не марнаванне часу. Гэта праца на будучыню. Дзякуй вялікі. З гісторыкам Яўгенам Красуліным мы паспрабавалі паглядзець на сітуацыю в Венесуэле праз беларускі кантэкст. Я, Ганна Соваць, развітваюся з вамі. Заставайцеся са свабодай і ў бяспецы.